Ну, тут можно было знести чырвоны касцёл. Колокола летели сверху. Гэта быў промысел Божий. Просто не ведаеш, як да гэтага ставіцца. Chwała Jezusu Chrystu. Serdecznie witaję wszystkich was, poważane siostry i braty. Голос душі вас тривожить, або скликає, або заохочує, щоб ми всі разом розважили над этой светлой и вельми поважанной особою, слугою Божим Эдвардом Войниловичем. И сегодня, сапраўды, такая духовная радость у нас, что не одними, але з нами присутничає славутий відомий кінорежисер, письменник Владимир Орлов, якого ми сердечно вітаємо. І, напевно, як і я, так і ви чекаємо почути з його вуснів цікавою таку сторонку, так як кінорежисер завжди відкриває щось, де люди сидять в кінотеатрі, і кожний миг щось нове. Вітаем вас сердечно. Добрый вечер. Добрый. Ну, Руслан Матвеевич, хотелось бы нечто светлое рассказать людям. Але ведаете, такі лёс уже напаткаў Войниловичаў, что як пачалося гэта ўсё са смерти дзяцей, і так усё шло. Разрабавалі яго маёнтак гэты, а далей адбылося тое, что добра, што яны былі ўжо ў Польшчы і не ведалі, што з іх касцёлам зрабілі. Ну, зрабілі што? У 23-м годзе касцёл просто разграбілі. Вывезелі адтуль усю мэблю, усе тканіны, якія там былі, іконы, некуды дзелі. Нават чарнільніцы і тыя ўжо сведчаць дакументы. Паўтарыліся Савічы. Так, это адбылося с чырвоным касцёлам. Что там только не было, и нейкі польский театр, и еще нейкі театр был. А вот что сведчыць гэты самый Казимир Соколовский, про якога я узгадывал уже 13-го года нараджэння Мінчук. Дарэчы, мы ж яго паспелі яшчэ адзняць у 2009 напередодні святкування стагоддзя. До речі, моя маці 13-го года дня народження. Вот так. Бачите? Анна. Але здається, маці Ганна його пережила. Ён памёр літаральна праз 2 месяцы пасля здымкі, калі я здымаў яго. І вось што ён сведчыць. Я уже казаў, что добра, что Войниловичи не ведали там у Польши, что зрабілі с чырвоным касцёлам. Разбили вітраж гэты круглы вялікі, які выходзіць на плошчу цяпер, да? І вставили туды вялікі портрет такі ж самы Ленина, малога нават. І вось што сведчыць Казимир Соколовский. Колокола летели сверху. Там выкладывали доски для скольжения и сбрасывали их вниз. Такой сильный глухой звук, как будто бомба упала. А на звонице выбили одну стойку, эту балясину, чтобы спихнуть вниз самый большой колокол. А иначе он не проходил. Это вот человек, вот он, который лазил туда пацаном, глядзець, званіць, і вось цяпер ён бачыў, як гэта ўсё рушыць. Больш таго, пры цэнтральным камітэце партыі стварылі антирелігійную камісію. І в одном из протоколов записано: «Поповская голова для нас – это тот пень, на котором партия затесывает свои коммунистические колья». Ну, бачите, ну просто живодерские некие формулировки уже. Теперь просто не ведаешь, як до гэтага ставиться. Люди пытались противостоять этому. К весне 22 года комиссия зафиксировала
1414 кровавых сутыкненняў веруючых з уладамі. Але вось з'явілася сітуацыя, калі можна было знішчыць чырвоны касцёл. Але вось у 1925 годзе з'явіўся зручны момант для знішчэння чырвонага касцёла. Літаральна побач з ім пачалі рыць катлаван для дома ўраду. Ну, тут можна было знесці чырвоны касцёл. Але ўжо тут было не да касцёла. Тут капалі катлаван, і ўсе погляды, усе намаганні былі ўжо накіраваны толькі на пабудову дома ўраду. Ужо касцёл неяк так кінулі покуль у бок. Але вось 30 студзеня 30-го года ў СССР забаранілі калакольны звон. Напярэдадні светлага свята Разжэсця Хрыстова праваслаўнага 3 студзеня 31 года, а 7 Разжэсця Хрыстова у Москве узорвали храм Христа Збавителя, на які люди збирали свае копейки, рублі, каб пабудаваць гэты храм, які бы праслаўляў гераізм расійскага народа, бо ён быў прысвечаны перамозе над Наполеоном. І вось так, і узорвали гэты храм. Дзякуй Богу, што цяпер яго ўзнавілі, і людзі зноў могуць хадзіць памаліцца, бо гэта літаральна было пабудавана на копейки, на рублі, якія скідвалі людзі некалькі гадоў, каб пабудаваць хто сколькі мог. Такім жа чынам у Мінску быў пабудаваны пераможна чыгуначнікамі Казанскі сабор на плошчы Мяснікова, якраз по перыметру цяперашняй клумбы этой. Вось там стаяў Казанскі сабор. Але ў гэтую ж ноч, калі ўзарвалі Казанскі сабор, узарвалі праваслаўны сабор Пятра і Паўла, які стаяў на месцы цяперашняй канцэртнай залы Верхні горад. Толькі крышачку бліжэй сюды да ратушы. І я яшчэ у фільме, які для ОНТ здымаў, для канала ОНТ про чырвоны касцёл, там я яшчэ здолеў зняць за плотам такім яшчэ рэшткі фундамента. Вось цяпер там плошча, вось, а крышачку далей адсунулі, это ўжо пабудавалі канцэртную залу, але там у гэтым маім фільме яшчэ можна бачыць вось гэтыя вот рэшткі фундамента. Вось тое самае чакала, пэўна, і чырвоны касцёл. Але, а ўжо побач стаяў дом урада. Як цяпер рабіць выбух? Это же будзе пашкоджаны і дом урада. Колос. І мне здаецца, ваша тут фармуліроўка хорошая. Вы, калі я вас запытаў, як же так атрымалася, што захаваўся чырвоны касцёл, вы паднялі руки до неба и сказали, это был промысел Божий. Ну, калі дадаць вось такі момант, што падчас вайны, это вядома, што бамбёжкі дзесь якісь такія цэнтры заўсёды захоўваліся. Бо ці адна прыходзіць хваля, ці другая, а якія ж памяшканні трэба. І вось дом ураду, в якімсь сэнсе сапраўды быў, там зеніткі стаялі і так далее, і зенітчыкі былі во двары чырвонага касцёла.
Угу. Тепер я гэтага не яшчэ ведаў. амаль ніхто не гісторыя ведае. Але тут, дзе 4 ліпы, злева побач, дзе помнік папы, дзе камень для помніка папы, там стаяла зенітны расчёт. Яны стаялі, нашы жаўнеры, на смерць. І калі прыйшлі немцы, іх пахавалі з почесцямі там жа. Я памятаю, кут такі там зроблены, Вот, там пахаваны. Так што гэта сапраўды святое месца. І в якімсь сэнсе, што Мінск быў разбомблены, парушаны і так далее, але касцёл гэты захаваўся. Там раны, якія былі, там ад такіх шрапнелей па сценах яшчэ нават сёння можна там бачыць, але дзякуючы гэтаму захаваўся. І не кажу ўжо, канешне, заступнік, якога цяпер мы ўбачылі, пакаленне 2016 году, калі распачалі працэс беатыфікацыйны, калі паднялі документы, мы паказалі, самыя ўпэўніліся, што ён і в тыя часы быў заступнікам, толькі мы яго не разумелі, не ведалі і духоўна не бачылі. Але дзякуючы вось пад'ёму гэтых всіх документаў, сёння мы разумеем, што Эдвард Вайніловіч так і свой час, яго заступніцтва, захавання гэтага касцёла падчас вайны. І, як сказаць, і перад гэтым, колькі было ў 30-х гадах, як вы сказалі, і так далее. Так што гэта правда, гэта зноў такі прыемны такі аргумент да працэсу яго далейшага, што ён заступнік святыні. Бо размаўляючы аднойчы, калі біскуп Антоній Дземянка быў тут у нас біскупом, вёў Мінска-Магілёўскую архідыяцэзію, і ён даручыў, што Эдвард Вайніловіч як апекун вяртання святыняў і будаўніцтва новых. Для ўсёй Беларусі, хто, я маю на ўвазе каталіцкага такога веравызнання, але святыя на небе, там веравызнанняў нема. Там ёсць хвала Божая і радасць жыцця вечнага. І хто да яго звяртаецца, ці, як бачым і пераконваемся, што ён любіў усіх і веравызнанні, асабліва і яўрэяў, і мусульман, і таму, хто будзе ўзнасіць да Бога пра заступніцтва слугі Божа Эдварда Вайніловіча просьбы, дай Боже, каб былі выслуханы. Бо як Ісус Христос наставляе, прасіце і атрымаеце. Няхай добры Бог дапаможа. І на заканчэнне, што бы вы пажадалі нашим слухачам, телеглядачам, праз ваш голас души нашим душам. Жить так, каб не каяться. Дякую. Прийміться Божие благословення. Благословення Бога Всемогутнього, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай сидя на вас, на ваші сім'ї, і застанеться назавсьоди. Амен.